Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 19 снежня. І далей у выпуску. Апошні спектакль у рамках опернага форуму ў Мінску. Пастаральныя калядныя спектаклі ў Мексіцы. Перформанс у Цэнтры сучасных мастацтваў. Інтэрв'ю з рэжысёрам заўтрашняй прэм'еры ў тэатры Горкага. У Вялікім тэатры оперы і балета Беларусі завяршаецца 9-й мінскі міжнародны калядны оперны форум. На працягу тыдня публіка магла ўбачыць оперныя пастаноўкі і вялікія канцэрты. Стартавала мерапрыемства яркім маладзёжным праектам оперы Буффа «Дон Паскуале Доніцетці». Заўтра ж на сцэне Вялікага тэатра будзе прадстаўлена прэм'ера гэтага сезона «Саламея» Рыхарда Штрауса. Завершыцца форум у пятніцу вялікім гала-канцэртам. Нашы карэспандэнты наведалі цырымонію ўручэння першай у нашай краіне кінапрэміі. Усё самае цікавае, што адбывалася на сцэне і за кулісамі, у нашым наступным сюжэце. У дзень беларускага кіно упершыню прайшла цырымонія ўручэння нацыянальнай кінапрэміі Беларусі. Вот то, что эта премия появилась, это означает, что пространство под названием «Белорусское кино» существует. И эта премия еще означает некую надежду, что оно, это пространство, будет развиваться и дальше. На ўрачыстай цырымоніі выявілі пераможцаў. У 20 номінацыях ушановвалі лепшых сцэнарыстаў, звукарэжысёраў, назвалі лепшыя фільмы розных жанраў. Кино, телесериалы, анимационные фильмы, неигровое, документальные, соответственно, да, и короткометражные. 20 номинаций, поверьте, они самые лучшие. Не исключаю, мне казалось, что это много, а сейчас, поработав с фильмами, с людьми, я понимаю, что я не исключаю, что на следующий год мы их еще расширим. Падчас мерапрыемства ўспомнілі лепшых, тых, што ўжо не з намі. Ушанавалі памяць заслужанага дзеячага искусства БССР, оператора и кинорежиссера Юрия Марухина. Помню, сколько снял этих кадриков, но помню все, что касается каждого эпизода и каждого кадра. Откуда стоял свет, как он двигалась камера, вот что там происходило. Тут главное придумать, а снять это просто же. Лепшим оператором на першай нацыянальнай кінапрэміі стаў Дмітрый Рудь, які зняў фильм «Сляды на воде». Важно найти единомышленников. Важно, чтобы материал, я имею в виду сценарий, он нравился. И, опять же, очень важно найти общий язык с режиссером. Лепшым тэлесерыялам прызнаны «Ой, мамачкі 2» рэжысёра Івана Паўлова. За галоўную ролю ў гэтай карціне атрымала ўзнагароду Вера Палякова-Макей. Адзначылі і пачынаючых дзеячаў. Прыз за лепшы дэбют у кіно ў намінацыі «Лепшая мужская роля» атрымаў Артём Курэнь, які зняўся ў карціне «Сляды на воде». Я больше чем уверена, что эта премия будет набирать авторитет и будет как бы давать стимул молодым авторам работать, делать свое кино. И судя по тому, как много желающих было все-таки заявиться в этой премии, это говорит о том, что все-таки премия существует и есть будущее. У гэтым годзе на ўдзел падалі 167 заявак. Лідарамі па колькасці намінацый стаў фільм «Сляды на воде». З 13 намінацый стваральнікі атрымалі 8 статуэтак. Заўтра у канцэртнай зале Гродзенскага каледжа мастацтва пройдзе канцэрт джазавай музыкі «Крысмас джаз». Публіка пачуе папулярныя калядныя мелодыі і навагоднія песні ў выкананні джазавых майстроў Беларусі. Праект «Грімстрім» пад кіраўніцтвам Владзіміра Бялова збярэ музычных прыхільнікаў Гродна ўжо ў другі раз. Вядомыя беларускія выканаўцы, іх творчасць і гісторыя жыцця ў аповедзе народнага артыста Беларусі Мікалая Скорыкава можна паглядзець і паслухаць у праекце «Беларусь як песня». Герой заўтрашняга выпуску заслужаны артыст БССР Юрый Смірноў. Даведацца, чым яму запомніліся першыя гастролі за мяжой, таксама паслухаць архіўныя запісы з выступамі можна ў 15:45. Счастьем сердцу моему одинокому.
Тацяна Старченко і яе музычная гасцёўня заўтра прадставяць на сцэне Белцярж-філармоніі святочную праграму «Навагоднія сюрпрызы» ў музычнай гасцёўні. У канцэрце прымуць удзел салісты філармоніі, а таксама скрыпач з Германіі Мікіта Геллер. Дырыжорам вечара выступіць Юрый Караваев. Публіку будуць радаваць адмысловымі творамі Баха, Тарвердзіева, Шніткі і іншых. Прэм'ера на сцэне тэатра імя Максіма Горкага. Заўтра тут пакажуць лірычную трагікамедыю «Аблом Офф». Яе паставіла малады рэжысёр, студэнтка Акадэміі мастацтваў Марыя Матох. «Аблом Офф» – гэта спектакль 2002 года па ўласнай п'есе сучаснага расійскага рэжысёра, заснавальніка тэатра «Док» Михаіла Угарова. Гэтай пастаноўкай ён літаральна пачаў у Расіі тэатральны рух «Новая драма». Што атрымалася зрабіць у маладой беларускай творцы пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Барыса Луцэнкі, можна ацаніць заўтра. Заўтра ў Мінску ў канцэртнай зале «Верхні горад» адбудзецца святочны канцэрт аркестра ваенна-паветраных сіл Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Дзмітрыя Наўмовіча. Гэты перадкалядны і пераднавагодні канцэрт будзе напоўнены музыкай беларускіх, амерыканскіх і іншых кампазітараў. Таксама ў канцэрце прымуць удзел дзіцячыя калектывы Бараўлянскай школы мастацтва, ансамбль «Крынічка» і аркестр «Мікс». У малой зале імя Рыгора Шырмы беларускай філармоніі заўтра пройдзе канцэрт «Про эт контра». У ім прымуць удзел мінскі струнны квартэт, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь, піяніст Юрый Гельдзюк, а таксама лаўрэаты міжнародных конкурсаў. У праграме заяўлены творы Каральчука, Цыганкова, Франка ды іншых. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Мексіканцы ператварылі калядныя тэатральныя прадстаўленні ў жанры пастараль у сапраўдны культ. У адным з гарадоў такія спектаклі ставяць перад кожнымі калядамі ўжо больш за 50 гадоў. Каляды ў Мексіцы, нягледзячы на адсутнасць снегу і жывых елак, святкуюць ярка і весела. Адна з любімых забаў – пастараль. Гэтыя калядныя тэатральныя п'есы даўно ўжо сталі мясцовай традыцыяй. Напрыклад, у горадзе Тэпацатлан пастараль паказваюць больш за 50 гадоў запар, і кожны раз зала поўная гледачоў. Некаторыя традыцыі вельмі каштоўныя, але яны ўжо згублены, іншыя таксама знікаюць. Таму, калі мы падтрымліваем іх з дапамогай такіх пастановак, гэта выратаванне спадчыны Мексікі. Як правіла, святочны спектакль прысвечаны з'яўленню перад віфлеемскімі пастухамі анёла з весткай аб хуткім нараджэнні Хрыста. Кожны год акцёры іграюць гэтую гісторыю па-новаму, дадаюць ёй гумару і сатыры. Між тым яны не адступаюць ад галоўнай задачы – стварыць калядны настрой у гледачоў. Публіка падтрымлівае станоўчых герояў апладысментамі і смяецца над адмоўнымі. Кожны тут ведае, што дабро абавязкова пераможа. Калядныя пастаралі паказваюць у Мексіцы да 23 снежня. У Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь адкрылася выстава Сава Сіўко, фотограф Любчанскага краю да 130-годдзя з дня нараджэння, прымеркаваная да года малой радзімы. У вазе наведвальнікаў прадстаўлена 170 работ аўтара, партрэты і інтэр'ерныя фатаграфіі, здымкі свята і вяселля, узнятыя ў 20-60-е гады 20-го стагоддзя. Большасць з іх – гэта сапраўдныя желацінна-срэбныя фотаадбіткі, зробленыя з арыгінальных негатываў метадам контактнага фотодруку. Таксама ў экспазіцыі лабараторны ліхтар, станкі для рэтушы негатываў, фотоапарат і асабістыя рэчы фотамайстра. Выстава працуе да 3 лютага наступнага года. Праект тэлеканала «Беларусь-3» музея Беларусі дазваляе здзейсніць відэаэкскурс у самыя адметныя музейныя установы нашай краіны. Заўтра ў 20:15 выйдзе выпуск, прысвечаны музею беларускага народнага мастацтва ў Раўбічах. Народныя строі ўсіх рэгіёнаў Беларусі, драўляныя, гліняныя, саламяныя вырабы і унікальныя ў сусветным маштабе саламяныя царскія вароты. Царскія брамы звычайна вырабляліся з дрэва, упрыгожваліся золатам і каштоўнымі каменьчыкамі, але беларускія майстры замянілі бляск пазалоты з іх адценнем саломы, а замест каштоўных уставак выкарыстоўвалі кавалачкі каляровай тканіны.
Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў заўтра запрашае на плейбэк-перформанс у чаканні цуда. Ён ладзіцца пры ўдзеле крэатыўнай майстэрні Наталлі Нямкевіч. Гэта будзе адна з форм сучаснага неакласічнага тэатра, якая заснавана на спантаннай гульні і імправізацыі. На сцэне будуць разыгрывацца гісторыі, што ў гэты момант расказваюць гледачы. Гэта могуць быць як кароткія замалёўкі, так і доўгія, поўныя дэталяў і персанажаў гісторыі. Галоўнае, каб яны закраналі пачуццё самога апавядальніка. Сучасным кітайскім жывапісам зараз можна пазнаёміцца ў Нацыянальным мастацкім музеі. Там працуе выстава кітайскага мастака Ян Мін'і. У сваёй творчасці ён выдатна спалучае малюнак, тушшу і гравюру. Ян Мін'і мае шэраг высокіх узнагарод КНР, а яго працы прадстаўлены не толькі ў кітайскіх мастацкіх музеях, але і ў сусветных галерэях, як, напрыклад, у Метраполітэн-музеі ў Нью-Йорку і Брытанскім музеі ў Лондоне. Тэатр-студыя кінаакцёра заўтра запрашае на спектакль па творы класіка рускай драматургіі Александра Астроўскага. Гэта будуць ваўкі і авечкі. Рэжысёр-пастаноўшчык спектакля Александр Яфрэмаў зрабіў класічны варыянт пастаноўкі, які задаволіць аматараў класічнага тэатра. Задзейнічаны ў спектаклі зоркі тэатра-студыі Владзімір Гарыцэўскі, Тамара Мужэнка, Алла Проліч і многія іншыя. З лепшымі работамі 23-й рэспубліканскай выставы конкурсу дэкаратыўна-прыкладной творчасці навучэнцаў «Калядная зорка» можна пазнаёміцца ў Нацыянальным цэнтры мастацкай творчасці дзяцей і моладзі. Сёлета ў конкурсе прынялі ўдзел каля 10 000 вучняў з 500 навучальных устаноў краіны. Тэмамі работ гэтага года былі абраны зіма ў Беларусі, зімовыя святы і іх героі і навагоднія казкі. Работы прадстаўлены ў разнастайных тэхніках і стылях, самыя яскравыя і цікавыя з якіх будуць выстаўлены на галоўнай ёлцы краіны. Амаль штодня цягам усіх зімовых свят музей беларускага народнага мастацтва, што ў Раўбічах, ладзіць дзіцячую навагоднюю праграму на каляды ў музей. Тут можна будзе пазнаёміцца з традыцыйным абрадам калядавання. Таксама праграма ўключае экскурсію, майстар-класы па саломапляценню і сустрэчу з калядоўшчыкамі, якія навучаць удзельнікаў традыцыйным беларускім танцам ды гульням. І яшчэ, за дзень да прэм'еры ў тэатры імя Максіма Горкага спектакля «Аблом Оф» мы сустрэліся з яго рэжысёрам Марыяй Матох. Якой атрымалася п'еса Угарова ў інтэрпрэтацыі беларускага рэжысёра і чаму выбар пастаноўшчыцы спыніўся менавіта на гэтым творы, у нашым наступным інтэрв'ю. Здравствуйте, Мария. Спектакль Михаила Угарова «Обломов» по его же пьесе «Смерть Ильи Ильича», которая создана, в свою очередь, по мотивам романа Ивана Гончарова. Что в итоге представляет собой ваш «Обломов»? Конечно, за основу была взята пьеса Михаила Угарова «Обломов», но не без каких-то вставок и элементов от Гончарова, потому что избавиться от ощущения, что Гончаров – это огромный материал, а Угаров – это маленькая пьеса, и не добавить все-таки чего-нибудь этакого из Гончарова, почти невозможно. Поэтому у нас получился синтез Угаров, Гончаров, видение мое и видение, конечно, Бориса Ивановича Луценко. Само понятие «обломовщина» как символ застоя и рутины, насколько оно актуально в вашем спектакле? Это очень интересный вопрос, потому что в школе всегда навязывают, что Илья Ильич Обломов – это лентяй. Это барин, который лежит и ничего не делает целыми днями. Но время очень сильно изменилось. На сегодняшний день Обломов играет уже другими красками. Он предстает как интересная личность, способная мыслить, философствовать, но в то же время и действовать. То есть сколько действий скрывается за тем, пока он лежит на диване, и лежит ли он на диване, и зачем он лежит на диване. Как время меняет восприятие самого персонажа, потому что Угаров сделал колоссальный труд. Он взял огромный роман, мало того, что переписал его, так еще и переписал его через призму времени. Немножко сменились акценты. Штольц уже вроде и не такой положительный герой. Вроде это не просто человек деятельный, человек, который способен пойти по головам, чтобы сколотить это бешеное состояние. И поэтому, мне кажется, уже обломовщина имеет немножко другие значения. Вас, достаточно молодую девушку, чем привлекла смерть Ильи Ильича? Во-первых, это новая драма. Новая драма интересна. Все еще классика. То есть слова прекрасные, там есть такие старые, которые уже не используются, они звучат интересно для уха. И
выписал какую-то потрясающую историю, которая не может не цеплять, правда. Само слово «смерть» вынесено в заголовок пьесы Михаила Угарова. Какая роль отведена ему в вашей постановке? Мне кажется, у нас больше жизни в постановке, чем смерти. Живые люди, истории живых людей. И смерть, ну, по сути, смерть – это какой-то результат жизни. Но надо же сначала заявить жизнь, и поэтому жизнь, конечно, на первом месте. Облом-офф. Офф предполагает выключение героя из дня сегодняшнего. Офф – это скорее конец, ну, то есть закончился. Таких героев больше нет, и таких людей больше нет. Это не приговор сегодняшнему времени, но это личное, мое, наверное, субъективное мнение, что такой личности, такой широты героя и широты человека сейчас не найти. И в наших же интересах, я имею в виду концептуально всего человечества, сделать, чтобы таких людей было больше, сохранить их. Этот вид Обломов как вид. То есть Обломов у вас положительный персонаж и образец для подражания? Это не образец для подражания. Это вопрос, который остается открытым и ни в коем случае не навязывается определенная позиция, мнение. Каждый вправе сам выбрать, как он относится к этому материалу. Вопрос о вот этой беготне. Суете, мы бежим, куда-то торопимся. А что с нашей мамой, что с нашей женой, девушкой, парнем, ребенком? То есть работа, удачно выйти замуж. А что за этим? И вот Обломов – это как раз ответ, что за этим. Что может быть вместо этой суеты, вместо этой беготни? Как интересна жизнь, когда ты никуда не торопишься, не спешишь, проводишь время с собой, в конце концов, с семьей, в кругу родных. Спасибо, Мария, и до встречи на премьере. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.